Будучы нібы ў адным народзе. І ведаючы, як то файна між сваіх жывецца пры свабодзе. І чуючы, як прачынаюцца з курантамі вось там Варшава, там Масква. Я прызнаю, што існуюць усё ж народы два. І хоць адныя з нас зялёна чырванеюць, а іншыя, наадварот, раз чырванеюць, два бялеюць, абмежаваным рэкамі ляжым між пушчаў і раўнін, і нібы тут павінен быць і жыць народ адзін, адзін, адзін. Ужо каторы год я знаю два народы, спрадвеку не падзеленыя дротам ці мяжой, і дыхаюць яны тым самым кіслародам, і бок аб бок жывуць на вуліцы адной. Аднак, калі адзін народ вяртаецца з пратэстаў, ці зранку не маўчаў пра беды пра свае, другі народ сядзіць на тым жа самым месцы насупраць тэлевізара і прагна піва п'е. Там гэтыя, тут тыя. Іранічна паглядае той ды сёй на нас сусед, калі нарэшце ўжо алей у галаве у нас прыбудзе, бо там гэтыя, тут тыя. Шызафрэнія. Калі адзін народ у сябе хоць трохі верыць шчыра, другі дрыжыць сабачкаю, угару задраўшы хвост. Калі адзін народ за 30 год ужо вырас, другі наадварот па вушы ў глебу рос. Адзін народ всё дастае то ў плечы, то ў прамежнасць, другі сцяжком махаючы раве на цэлы род. Калі адзін народ бароніць незалежнасць, гатовы пахаваць яе другі народ. Там